Под гучны танго-зык спраўляеце забавы. Вы слаўныя, прытульна вам цяпло. Міхась Васілюк. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Відавочна, што ў чацвертым квартале 1939 году ў Беластоку, які стаў часткай савецкай Беларусі, ратуючыся ад нацыстаў, апынуліся не проста выдатныя эстрадныя ды джазавыя музыкі з Польшчы, але лепшыя з лепшых. І менавіта яны сфармавалі першы склад аркестры, якую прызналі дзяржаўным джазам БССР. Сваю ролю ў тых падзеях сыграў і кампазітар Ежы Пецерзбурскі, асобе которага мы аддаем ужо трэці выпуск запар, як і перад тым міжваеннай біяграфіі Эдзі Рознера. У адрозненне ад Эдзі, песні пана Ежы на той момант ужо добра ведалі ў Беларусі, як і ва ўсім Саюзе. Праўда, ягонае аўтарства на савецкіх кружэлках, як правіла, не пазначалася. Тое яшчэ варта было даказаць. У 14-й серыі з перадгісторыі беларускага джазу сканцэнтруемся выключна на 30-х гадах, калі Ежы Пецерзбурскі, не пакідаючы супольныя аркестры з кузэнам Артурам Гольдам, складаў саундтрэкі да кіно ды чарговыя шлягер за шлягерам. Co to? Zwariował pan? Джаз-аркестра Артура Гольда і Ежы Пецерзбурскага разам з калектывам Зыгмунда Карасінскага і Шымона Каташыка дагэтуль маюць у Польшчы легендарны статус. Нягледзячы на тое, што крыху пазнейшыя перадваенныя фармацыі Эдзі Рознера альбо Генрыка Варса знаходзіліся на вышэйшым за іх узроўні. Кракатук. Нават гісторык брытанскага джазу ды блюзу Альберт Маккарці уключыў аркестру Г і П у лік найбольш папулярных еўрапейскіх калектываў першай паловы 20-го стагоддзя. У кнізе «The Dance Band Era» згадваюцца і бэнды Генрыка Гольда ды, зноў жа, Эдзі Рознера. Ветэран польскага джазу, саксафаніста Ян Пташын у Рублёўскі вылучыў пару паралельных патокаў на эстрадзе другой Рэчы Паспалітай. Танцавальная музыка вельмі падобная да джазу і больш каштоўны для нас чысты джаз. Першы радок прадстаўлялі Фрэд Малядыста, Артур Гольд, Ежы Пецерзбурскі, у другім былі Зыгмунд Карасінскі ды Шымон Каташык, Эдзі Рознер. Кракатук. І сапраўды, калі цягам 20-х гадоў пан Ежы складаў побач з тужлівымі танга фокстроты, шымі, блюзы, слоу-фоксы, блэк-батамы, бастоны ды румбы, то ў 30-х сканцэнтраваўся амаль выключна на танга, што выконвалі, варта прызнаць, артысты першага калібру. Вашай увазе ўзор так званага мексыканскага танга прэзентуе Мічы Слоу-фок. Co dzień mi jesteś bardziej bliską i droższą i cenniejszą i sam już nie wiem co. Co dzień chcę wyznać tobie wszystko, lecz słowa na twój widok i plączą się i rwą. A ja ten księżyc i te gwiazdy na lasso chciałbym schwycić i rzucić ci do nóg, do stóp, bo ty mnie czarem omotałaś i spilaś i związałaś i sam już nie wiem co.
Даследчык Кшыштаф Карпінскі называе варшаўскія адрэсы, дзе жыў цягам чацвёртага дзесяцігоддзя Ежы Пецярсбурскі. Гэта электаральна 49 і Вільча 50. Час ад часу Ежы перапыняў супрацу з Артурам. Міжнародная папулярнасць танго-мілёнга вымагала ўдзелу ў прамацыйных выступах. Гэтак у 1930 годзе, як раней у 20-м, кампазітар выехаў у Вену на некалькі месяцаў, дзе ствараў і выдаваў у нотах новыя рэчы з нямецкімі назовамі, ды выступаў як піяніста. Акром аўстрыйскай сталіцы, цягам наступных 2 гадоў кампазітару давялося граць у Давосе, Берліне, Празе ды Парыжы. На пачатку 1930-х адной з асноўных пляцовак, дзе аркестра Гольда Пецярсбурскага выступала з моманту яе адкрыцця, была варшаўская Адрыя. ГІП увогуле гралі тут даўжэй за любых іншых артыстаў, ажно цягам 8 гадоў. Аркестра адной з першых пачала карыстацца мікрафонамі. З імпрэзаў неаднаразова ладзіла прамую трансляцыю польскае радыё, у тым ліку ў межах праграмы «Музыка обядова». Кракатук. У іншай радыёпраграме «От пёсэнкі до пёсэнкі» Ежы Пецярсбурскі яднаўся ў фартэпіяны дуэт з Леонам Генрыкоўскім. Аркестра ж грала і непасрэдна ў радыёстудыі, а пад назвай «Сірэна Бэнд» неаднаразова выступала ў львоўскай рэстарацыі «Брысталь» пры аднайменным гатэлі, адкуль іх музыку таксама ўжывую транслявала радыё Львов. Як заўважаюць даследчыкі, на тых прамых эфірах маладыя музыкі ставілі сабе вуха. Трубачом-салістам аркестры ў 1931 годзе стаў Францішак Гуркевіч. Ён граў з Гольдам і Пецярсбурскім да 37-га, пакуль не перайшоў у бэнд Эдзі Рознера, з якім выправіўся ў турнэ па Францыі. Кракатук. Аркестра Гольда Пецярсбурскага таксама не заседжвалася ў польскай сталіцы, а рэгулярна наведвала, да прыкладу, і заходнюю Беларусь. У чэрвені 31-га году трубадур Варшавы пісаў пра выступ у Вільні. Тадеуш Валішэўскі прыгожа спявае і добра ладзіць канферанс. Гольд даў колькі слаўных нумароў, між іншым «Цягнік». У цэлым гэта зрабіла надзвычайнае ўражанне. У лістападзе таго ж году дырыгент Міхал Юзвяк зладзіў у Вільні рэвю «Вялікі парад» з музыкай Гольда і Пецярсбурскага, а ў 34-м аркестра давала канцэрты ў Беластоку. Нават прагматычныя рэстаратары хмурыліся з-за надта вялікіх дозаў джазу, згадываў той перыяд пан Ежы. І такая з'ява тычылася ўсёй Польшчы. Proszę dać na pierwszą stronę. Wielka sensacja. Tytuł na całą szerokość. Tak. Degenerat na dancingu. Tak. Masowa rzeź fraku.
У тым жа 31 годзе аркестру Гольда Петербургскага зафрахтавалі на лейбл «Адеон». Паколькі ГІП спецыялізаваліся на прыджазаваных танцах, лацінаамерыканскіх рытмах альбо так званых шведскіх вальсах, аналогічны матэрыял фіксаваўся падчас гукасесіяў. Аркестра найгравала кружэлкі для іншых фірмаў – Коламбіі, Парляфону ды Сирены Рэкард. На рахунку Петербургскага за міжваенны час назапасілася каля 250 твораў. Акром уласных рэчаў, Артур і Ежы запісвалі заакіянскія румбы ды танга, кампазіцыі таго ж Зыгмунда Красінскага і Фані Гордан, а таксама аўтараў заходнебеларускага паходжання Зыгмунта Беластоцкага ды Якуба Кагана і на словы Юльяна Тувіма, чые карані таксама у Белым Стоку. Кракатук. З Артурам Гольдам Ежы Петербургскі напісаў цэлы шэраг супольных песень, працавалі разам над адаптацыяй оперы Эжена Дальбера «Тифлянд» «Лагчына». Як піша музыколог Дарыюш Міхальскі, Ежы ўвогуле высока цаніў здольнасці свайго кузэна як бэнд-лідера, інструментальнага віртуоза, а таксама кампазітара. Факстрот ад тандэму стрыечных братоў спявае Мар'ян Ваўшковіч. Студыі грамзапісу радыёстанцыі дайшла чарга і да кінематографу. На пачатку 30-х гадоў варшаўскі звяз музыкаў дазволіў аркестры Артура Гольда і Ежы Петербургскага агучваць кінастужкі першай катэгорыі. Да пачатку Другой сусветнай вайны Ежы паспеў скласці саундтрэкі да 4 мастацкіх фільмаў. Кракатук. Першым з іх стала драма «Уведзёна» «Спакушаная» 1931 году выдання. Карціна рэжысэра Міхала Вашынскага мела падтытул «Белыя нявольніцы». Гэтак у першай палове 20-го стагоддзя ў Польшчы называлі кабетаў з вёсак, якія станавіліся прыслугай для заможных гараджанаў. Лейтматыў «Бастон» з назовам пра спакуты ды слёзы выйшаў у тым жа годзе на грамплытцы. Аднак сваім кінадэбютам кампазітар застаўся незадаволены, бо драма не ягоны жанр. Наступны саундтрэк, урыўкі з якога мы актыўна цытавалі ў 2 мінулых выпусках і ў бягучым таксама, Ежы Петербургскі скампанаваў да музычнай камедыі 1934 году «Цо мой муж робі в ноцы», «Што мой муж робіць уночы». Рэжысура зноў жа Вашынскага, а 3 з 5 выканаўцаў галоўных роляў у 39 годзе мігруюць у Беласток, ужо знаёмыя нам Толя Манкевічуна, Казіміш Крукоўскі ды Міхал Зніч. Кракатук. Апошні выконвае ў фільме ролю буйнога прамыслоўца, партнер якога ўцякае з усімі грашыма, персанаж Зніча інсцэнуе крадзеж і таемна ад жонкі пачынае зарабляць афіцыянтам у начным дансингу «Альгамбра». Rusztu to bardzo bezpieczne. To coś z masonerii. Mój rąbek masonem? Nie. Nie, to coś innego. Gdyby pan miał 4 nogi, to byś był mężem, doprawdy drogi. To moją żoną bym została, ja bym kochała cię także strach. Udajmy lata jesteś pracy, tyle lat tym tracę, dwie twoich nóg. Lecz to drogie nogi robię, zatrzymam przy sobie. Mieć 4 nogi, mieć to pierwszorzędna rzecz. Sprawdzę sobie mój Walery, jeszcze 2 nogi, żebyś miał 4. I gdy to zrobisz, mój kochany, wtedy zostanę żoneczką do... Bitte, bitte, so geht er mir, aber fahren dann.
Лейтматыў пра выгоду чатырох ног стаўся адным з галоўных гітоў кінастужкі «Што мой муж робіць уночы». І цягам 30-х гадоў шматкроць выдаваўся на кружэлках прыкладна дзесятку спевакоў, у тым ліку з вакалам Крукоўскага. Кабарытовы актор і, кажучы сучаснай мовай, стэндапер Балеслаў Норскі Нажыца нават запісаў пародыю «Чтыры жоны». Żebym ja miał 4 żony, 2 chude żony, 2 grube żony, to bym był pokaleczony na wszystkie strony. Rozumie pan? Malwina by rzuciła rąbel, Nina wyżyma się, ja czytałbym ją. Adela by rzuciła szklanki, Mela filiżanki. Mąż, rozumie pan, już nie ma kuchni, nie ma nic. Мы абодва прыхільнікі так званых 100% гукарэжысэраў, якія аддаюць усе галасы натуры. Музычную ілюстрацыю, на наш погляд, варта выкарыстоўваць толькі там, дзе таго патрабуе дзея фільму. Казалі часопісу «Кіно» кампазітары-кузэны. Не інакш у гэтай стужцы музыка прасілася прыкладна на кожнай 6-й хвіліне. Як мінімум 5 нумароў былі апублікаваныя на кружэлках у розных версіях, у тым ліку наступныя, дзе спявае аўтар словаў Эмануэль Шлехтер, сам родом sa Lwowa. Każda odda z ochotą, nawet srebro i złoto, i brylanty, i wszystko co ma. Bez namysłu najszczerzej niech ktoś wszystko zabierze, w zamian za to niech tylko da. Odrobinę szczęścia w miłości, odrobinę serca czyjego, jedną małą chwilkę radości przy boku kochanego. Stanąć z nim na ślubnym kobiercu, nawet łzami zalać się, potem stanąć serce przy sercu i usłyszeć kocham. Stanąć z nim na ślubnym kobiercu, nawet łzami zalać się, potem stanąć serce przy sercu i usłyszeć kocham cię. Паводле сваёй прыроды кабарытовая пастаноўка «Цо мой муж робі в ноцы» уключае таксама трошкі анімацыі ды кінакронікі, а сканчаецца хэпі-эндам. Яшчэ адзін нумар з пастаноўкі адметны ў тым ліку ангельскім тэкстам і стэпам. Дарэчы, як зазначае даследчык беларускіх танцаў Алексей Крукоўскі, стэп у адрозненні ад фокстроту ці танга, one-степу ці two-степу не меў патрэбы ў фальклорызацыі, бо існаваў тутэйшы аналог. У нас дробушки это называлось, ну, принамсі, ну, ўсходняя Беларусь, і ў расейцаў таксама. Я думаю, что это здзівіць не было чым асабліва. Вёску это не цікавіла, і калі это і паказвалі ў гарадах, такое дэманстравалі, то я думаю, что это не пераймалася, потому что месца занята было. Вяскоўцы драбілі значна лепш з іхнага пункту гледжання. It's so provoking, day after day. When I am leaving, you want to stay. You were a darling once, but now you're a pest. Go away and give me a rest. Once, but now you're a pest. Go away and
Да наступных фільмаў з музыкай нашага героя звернемся пазней. Пакуль жа даруйце яшчэ наконт драбушак і стэпу. У выпуску пра аркестру карасінскага каташыка, частка 10, мы згадалі пару чорнаскурых джазменаў Сэма Сальвана і Джорджа Альберта Скотта. Высвятляецца, што мог быць і трэці мурын, які, верагодна, пасупрацоўнічаў і з аркестрай Гольда Пецерсбургскага. Прынамсі, джазавы адмысловец Кшыштаф Карпінскі называе імя бубнача і танцора Аўгуста Ахбола Брауна. Той нарадзіўся 22 ліпеня 1895 году на тэрыторыі сучаснай Нігерыі. Паводле ўласных словаў, пан Браун паходзіў з княскага роду. Праз Великабрытанію ды Гданьск у 1922 музыка трапіў у Польшчу. Дасканала вывучыў польскую мову, усяго валодаў 5 мовамі, граў у амерыканскім джаз-бэндзе ў кракаўскай эсплянадзе, а напрыканцы 20-х гадоў перабраўся ў Варшаву, дзе жыў на вуліцы Злотай і біў у бубны ў розных лякацыях, у тым ліку ў Кевюкагізьен, каўказскім склепе, што месціўся ў сутарэннях філармоніі, у кабарэ Какаду ды ў цукерні Ларда-Лего. Вядома, што ў верасні 39-га Аўгуст Ахбола Браун удзельнічаў у абароне Варшавы, затым уступіў у саюз узброенай барацьбы, распаўсюджваў падпольную прэсу і дапамагаў укрывацца ўцекачам з гета. Напрыканцы 50-х гадоў музыка вярнуўся ў Лондон. Кракатук. Прадэгустуем яшчэ адзін гатунак танга ад Ежы Пецерсбургскага. Танго андрусовске, што значыць гарэзлівае, свавольнае, ды яшчэ з вуснавым гармонікам. 1936 год. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Цытаты з прэсы. 1933 год. Ілюстраваны кур'ер цодзенны пра Артура Гольда з Ежы Пецерсбургскім. Абодва капельмайстры сапраўдныя майстры грання на ўсіх джазавых інструментах. Яны не толькі інтэрпрэтатары, але слынныя ўжо сёння далёка па-за межамі краю кампазітары. У сярэдзіне 30-х у самым сэрцы Варшавы на Новым свеце 3 актыўна дзейнічала лякацыя «Парадіс». Г і П працавалі там на сутыку 36-га і 37-га гадоў. Ад 10-й гадзіны вечара да ранку пры поўнай зале гралі улюбёнцы Варшавы кампазітары Гольд і Пецерсбургскі. Сам Ежы згадваў ва ўспамінах іншую лякацыю. Калісьці ў кавярню «Лурса», дзе бываў увесь артыстычны свет Варшавы, зайшла надзвычай пекная кабета. Мяне захапіла ейная прыгажосць, а калі яна выйшла, я сеў за піяніна і ўжо меў пачатак песні «Дзе ты, прыгожая незнаёмка». Спявае Стэфан Вітас. Znikłaś pokryjomu, oto
sobie co noc śnie. Wspominam niezapomniane chwile i myśli jak motyle szukają, gonią cię. Zdaje mi się, że znów jesteś przy mnie i całuję usta twe jak kwiat i tęsknię za tobą, o piękna nieznajoma. Nie oddam cię nikomu, boś ty mój cały świat. Za tobą, o piękna nieznajoma, nie oddam cię nikomu, boś ty mój cały świat. Krakatuк. Улюбёнцы Варшавы добра ведалі і ў СССР, дакладней больш ягонае танга, чым імя. Менавіта праз аркестру Гольды Петербургскага ў Савецкі Саюз пранікалі лацінаамерыканскія ды французскія мелодыі, а разам з імі і аўтарскія творы пана Ежы. Пэўна, што ўслед за Доннай Клярай, пра якую мы гаварылі ўвесь мінулы выпуск, мяжу перасякла танга «Юж нігды» «Ужо ніколі». Варшаўская прэм'ера адбылася 8 красавіка 1930 году ў межах рэвю «Усмешка Варшавы» на сцэне «Марскога вока» ды з вялікім поспехам. Першая выканаўца Вера Баброўская. Patrzę na twoją fotografię, którą dziś przysłałeś mi, i wypowiedzieć nie potrafię męki tych ostatnich dni. Dziś przebolałam, już wszystko zapomniałam, już wszystko zrozumiałam i wiem, już nigdy nie usłyszę kochanych twych słów. Już nigdy do mych ust nie przetulę cię znów. Na zawsze pozostaną mi smutku i mąk. Nie oplecie pieszczotą mi w krok biel twoich rąk. Już nigdy. У Савецкім Саюзе «Юж нігды» загучэла праз 2 гады пасля прэм'еры ў Варшаве у выкананні джаз-аркестры Якава Скамароўскага, піянера расійскага джазу родам з Украіны. Аўтарам аранжыроўкі на кружэлцы пазначаныя аркестравыя кантрабасіста Мікалай Ігнацьеў, пра Ежы Петербургскага ані слоўца. Аднак на паходжанне мелодыі указвае назоў інструментальнай кампазіцыі «Юж нігды», перайменаваная ў «Польскае танго».
кіеўскі калекцыянер грамплытак Анатоль Жалезны даводзіць, што ў савецкім варыянце «Юж нігды» таксама мела імя «Стэла», ды расейскамоўны тэкст. «Голубыми туманами наша юность полна, и глазами обманными ты сводила с ума. Стелла, слышишь море далёкі прибой». І менавіта з гэтай стэллы нарадзіўся адзін з галоўных савецкіх шлягераў часоў вайны – «Аганёк». Кананічны варыянт вагенчыка зафіксавала на грамплытцы аркестра Віктара Кнушавіцкага, таксама аднаго з першых савецкіх джазменаў, які пабыў і музычным кіраўніком дзяржджазу СССР. На позиции девушка провожала бойца. Темной ночью красивого на ступеньках крыльца. И пока затуманали, видеть мог паренек. На окошке на девичье все горел огонек. Некаторыя эксперты звязваюць з «Юж нігды» і іншы ваенны шлягер «Цёмную ноч». Ну а «Сіні платочек» Ежы Пецярсбурскі напісаў ужо падчас Другой сусветнай на беларускай тэрыторыі, і ягонага аўтарства ніхто не аспрэчваў. Дарэчы, «Буэнкітная хустэчка», як і «Танго мілёнга», дасягнула сваёй славай Францыі ды Аргентыны. Кракатук. У сакавіку 1932 году упершыню прагучэла яшчэ адно андрусоўскае танга Ежы Пецярсбурскага, якое гэтак папросту і звалася «Танго андрусовскае». Першымі яго заспявалі Яніна Сакалоўская і Людвік Сэмпалінскі у рэвю «Марскога вока» «Залаты парад». Дарыш Міхальскі сведчыць, што дадзенае танга так моцна зраслося з Варшавай, што дагэтуль успрымаецца як сімвал сталічнага фальклору, спявае Тадэвуш Валішэўскі. Choć pana kamienne schowki, dzisiaj jest wielki bal u ciotki. Jest trochę czystej, trochę słodkiej i zagrycha prima sort. Wszyscy tam tańczą, włączy tango. Ach, takie, że choć wiesz pod krango. Antek zaś ten najstarszy rango. Wola jak prawdziwy lord. Lu, Maniusiu, tańczmy na dwa pa. Nasze tango andrusowskie. Lu, Maniusiu, nie bądź na mnie zła. Słuchaj, jak harmonia rzewnie gra. Żaba, stópka, piękna polka, lepsza od niej monopolka, lecz przy tangu niech ją kolka. Więc lu, Maniusiu, tańcz mi cicho szal, tango andrusowskie na dwa pa. Праз 8 год мелодыю запісала габрэйка з Ростова-на-Доне, празваная белай цыганкай, Ізабелла Юр'ева з новым тэкстам па-расейску. Гарэзлівая танга сталася маленькім шчасцем. Аўтарам словаў выступіў Павал Бярнацкі. За раялем Сымон Каган, зноў жа ленінградскі джаз-піянер. І варта прызнаць, што аўтар музыкі на кружэлках Юр'евай пазначаўся ды слушна. Старый тополь листвой колыхает, синий ветер покоем дышит. Над тобою никто не слышит. Ты всю правду мне открой. Приказала бы я сердцу верить, все поведать и все доверить. Только как мне любовь измерить, мой хороший дорогой? Он сумеет отыскать пути жизни к маленькому счастью. Где его ты встретишь на пути, где найдешь желанный свой покой. Может, счастье где-то рядом, может, искать не надо, может быть, идет за нами.
Может, долгими ночами будет нам казаться с нами, может быть, останется со мной. Нарэшце, у 1935 годзе Ежы Пецярсбурскі выдаў свой бадай што другі па шырыні сусветнай вядомасці шлягер «То остатня нядзеля». Аўтар тэксту Зянон Людвік Фрыдвальд, са Львова родам, між іншым, апісвае расстанне закаханых. Дзяўчына сыходзіць да больш забяспечанага жаніха, а ранейшы кавалер просіць яе пра апошняе спатканне. Першы шматтысячны наклад кружэлак з астатняй нядзеляй у выкананні Мечыслава Фога імгненна разышоўся, давялося рабіць новы, якога таксама не хапіла. Teraz nie pora szukać wymówek, fakt, że skończyło się. Dziś przyszedł drugi, bogatszy i lepszy ode mnie i wraz z tobą skradł szczęście me. Jedną mam prośbę, może ostatnią, pierwszą od wielu lat. Daj mi tę jedną niedzielę, ostatnią niedzielę, a potem niech wali się świat. To ostatnia niedziela, dzisiaj się rozstaniemy, dzisiaj się rozejdziemy na wieczny czas. To ostatnia niedziela, więc nie żaluj jej dla mnie. Spojrzyj czule dziś na mnie ostatni raz. Będziesz jeszcze dość tych niedziel miała, a co ze mną będzie, któż to wie? To ostatnia niedziela, moje sny wymarzone, szczęście tak upragnione skończyło się. Танга загучала па ўсёй Польшчы ў дадатак на іўрыце «Хашабат Хаахарон». Нядзелю зрабіў суботай Ізраіль Бідерман, а заспяваў Адам Астон. На запісах зідыш і іўрытам артыста мінаваў сябе як Бен Леві. Габрэйскія пераклады папулярных песень у міжваеннай Польшчы лічыліся звыклай практыкай. Шабат Ахронаhi לא אבוא עוד אליי, לא אראה את פנייך, אהובתי.
בעיניי הוי ראיתי כשאת מחבקת מנשקת את פני שונאי לא אוכל כבר לבלות יותר איתך ייקחך דאך ובחיקך אם ניצוץ רחמים בך יש השבת לי הקדישי ואז ודאי בי תרגישי אהבתך. Неўзабаве астатняя неделя перакрочыла межы Польшчы. У Савецкім Саюзе гэтае танга пачалі танчыць аранжыроўцы ўжо знаёмага нам Цфасмана ды з назовам «Расставанне». Попыт на плыткі зноў жа быў шалёны. Першы запіс датуецца 11 кастрычніка 1937 году. Словы Альвека, джаз-аркестра пад кіраўніцтвам Александра Цфасмана, сола Павел Михайлаў, спеў. Альвек, ён жа Пінхус Йосиф Ізраілевіч, сябра Хлебнікава і апанент Маяковскага, скараціў тэкст удвая. Спеў пачынаецца з прыпеву і прыбраў суіцыдальныя намёкі. У арыгінале лірычны герой сапраўды намякае на адзінае для сябе выйсце з сітуацыі, пра якое не хоча гаварыць. Па хуткім часе танга расстання пачалі называць па першых двух словах. Утомленное солнце нежно с морем прощалось. В этот час ты признала, что нет любви. Мне немного взгрустнуло, без тоски, без печали. В этот час прозвучали слова твои. Расстаемся, я не стану злиться. Виноват и в этом ты и я. Утомленное солнце нежно с морем прощала. В этот час ты признала, что нет любви. Усяго налічваюцца 3 асноўныя тэкставыя адаптацыі астатняй нядзелі на расейскую. У наступным 38-м годзе вакальны джаз-квартэт з актораў МХАТ запісаў танга ў апрацоўцы Александра Разанова ды са словамі Андрэя Волкава «Лісце падаюць з клёна». Любоўных перажыванняў у тэксце амаль не засталося. Падают с клёна, значит, кончилось лето, и придет вместе снега опять зима. Дверь балкона забита, поле снегом покрыто, и под сумрачным небом стоят дома. И окнами светится окошко, окном не спит сейчас она. Листья падают с клёна, значит, кончилось лето, и придет вместе снега опять зима. У
У сваю чаргу ленінградка з Харкова родам Клаўдія Шульженка, якая была салісткай джаз-аркестры Скамароўскага, а пасля займела ўласны джаз-бэнд, у 39-м годзе спявала песню о юге на словы Асты Галы. Яна ж Анна Ермолаева. Паэтка захавала структуру арыгіналу, а ўслед за альвыкам і дэкарацыі курортнага раману, пазначыўшы дакладнае месца – Міс-Хор, Крым, ды акром таго зрабіла тэкст унисексуальным. Осень пришла, так мало в ней прозрачных и теплых дней. В саду замерзли цветы, солнце светит все реже, и реже шлешь письма мне ты. Ветер в окно стучится так зло, а птицы летят на юг. Куда здесь свет и тепло, и еще так недавно мы дни коротали, мой друг. Помнишь лето на юге, берег Черного моря, кипарисы и розы в огне зари. Нашу первую встречу там, в горячем Мисхоре, где блеск ласковый моря, как песнь любви. Каждый день в горах вдвоем бродили, каждый вечер слушали прибой. Помнишь лето на юге, берег Черного моря, где так счастливы были тогда с тобой. З трох савецкіх версіяў астатняй нядзелі замацавалася першая, з прычыны таго, што выдавалася большымі накладамі. Як заўважыла наша Ніва, час уводу савецкіх войскаў у Польшчу прыпаў акурат на нядзелю 17 верасня 1939 году. Для соцень тысяч жыхароў заходняй Беларусі гэта была сапраўдная астатня нядзеля жыцця за польскім часам. На змену панскаму прыгнёту прыйшло жыццё ў вялікай дружнай савецкай сям'і з яе расстрэламі, курапатамі, высылкай на поўначы ў Сібір, калектывізацыі. Пад імем «Сон» танга петербургскага запісала аркестра рыскай фірмы «Белакорд», ужо нацыяналізаванай саветамі. Прытым імя кампазітара на кружэлках па-ранейшаму не паведамлялася. Распавядае Люцына Халіп, дачка музычнага кіраўніка дзяржджазу БССР Юрыя Бяльзацкага. Беластоку там было шмат музыкаў, уцекачоў там з Польшчы. І там быў петербургскі. І ён аднойчы ішоў па вуліцы і чуе з дынаміка гучыць музыка. Яго. Гэта называлось «Да астатняй нядзеля». Ён сказаў, які я тут вядомы чалавек. Ён пайшоў там на радыё. Яму сказалі, які петербургскі? Это Цвасман. Потым гэта ўсё змянілі, і нават грошы яму вернулі з агенцтва па аўтарскіх правах. Тогда назывался, я памятаю добра, охрана аўтарскіх прав. Ніхто тады ў Савецкім Саюзе не мог падумаць, што некалі прыедуць аўтары. Яны там недзе слухалі, і ўсё. На пачатку 40-го году з'явілася парадыйная кампазіцыя Владзіміра Хенкіна «Ноч на дачы», дзе, што адметна, танга петербургскага характарызуецца як джаз.
Нет, отдыхать нужно только на даче. Только лег, задремал, где-то час. Чтоб ты пропал, заиграл, где-то кто-то запел, вот и фон зашипел. Утомленное солнце нежно с морем прощалось. Там про дружбу звенит, вам несется вернись. Саша с Машей хрипит. Капитан, улыбнись. Маюцца сведчанні, што пасля пераезду ў Беларусь Ежы Пецярсбурскі асабіста пазнаёміўся і з Цфасманам, і з Шульжэнкай, ды падтрымліваў з імі цёплыя адносіны. Апошняя агучыла і згаданую вышэй блакітную хустачку. Кракатук. Пэўна, што астатнюю нядзелю пачалі называць танга смерці падчас вайны, калі ў нацыстоўскіх лагерах зняволеных габрэяў пад гэтую мелодыю вялі ў газавыя камеры. А танга самазабойцаў яно ж стала ў пасляваенныя часіны ў Аргентыне, калі, цытую ўспамін кампазітара, «Маладыя людзі, няшчасныя закаханыя, здзяйснялі суіцыды, завёўшы плытку з гэнай мелодыяй. Атрымліваў потым ананімнае тэлефанаванне. Паня, перастаньце пісаць такія рэчы, бо людзі гінуць». І гэта было старое танга з Польшчы, якое ў Буэнас-Айрэсе ізноў стала модным. Спявае Хурдана. Będziesz jeszcze dość tych niedziel miała, a co ze mną będzie, któż to wie? To ostatnia niedziela, moje sny wymarzone, szczęście tak upragnione skończyło się. To ostatnia niedziela, dzisiaj się rozstaniemy, dzisiaj się rozejdziemy na wieczny czas. To ostatnia niedziela, więc nie żałuj jej dla mnie. Spojrzyj czule dziś na mnie ostatni raz. Залішне будзе паведамляць, што астатня нядзеля гучыць у мностве фільмаў пра вайну. Ад спісу Шындлера, знятага Спілбергам, да «Стамлёных сонцам», хаця дзеянні ў фільме Міхалкова адбываюцца ў 36-м годзе, калі расійская версія танга яшчэ не з'явілася. На гэта звярнуў увагу літаратар Ігар Бялоў. Ён жа ўскосна звязвае астатнюю нядзелю з песняй «Blue Sunday» амерыканскага гурту 60-х «The Doors», нагадваючы пра тое, што клавішнік Рэйман Зарек паходзіў з Польшчы. Ад сябе дадам і тое, што беларускамоўная версія астатняй нядзелі з'явілася толькі ў 2008 годзе пад імем «Сонца». Пераклад здзейсніў Алесь Камоцкі. Кракатук. То бок Ежы Пецярсбурскі стаў прамым аўтарам цэлага шэрагу савецкіх шлягераў, якія прынята асацыяваць з Другой сусветнай вайной, а інспіраваў сваёй мелодыкай яшчэ большую колькасць твораў, пэўна. Прыкладам пазнейшага запазычання можна лічыць песню, вядомую выкананні Аллы Пугачовай і Владзіміра Кузьміна «Две звезды». Дарэчы, абодва выканаўцы маюць дачыненне да Беларусі. Сынгл выйшаў у 1986 годзе, аўтарам музыкі пазначаны Ігар Мікалаеў. Хаця мелодыя куплету моцна нагадвае танга Ежы Пецярсбурскага, што пабачыла свет перад самым пачаткам вайны з голасам Мечыслава Фога. «Так смутно мі на душы». Кракатук. Беларуская музыка усіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Семашкі. Кракатук.
smutno mi na duszy, tak tęskno mi źle. To dziś pocieszy mnie, gdy ciebie nie ma już i kogo dzisiaj wzruszy mój smutek, moje łzy. Kto sili doda mi w okresie zmartwień i burz, bo tylko ty umiałaś każdy złagodzić ból. Grzał mnie żar twej miłości, tak smutno mi na duszy, tak tęskno mi źle. Me życie pustką tchnie, odkąd ty rzuciłaś mnie.